Гумару страчаць не трэба нават у самай складанай сітуацыі. Калі ласка, жартуйце, высмейвайце, паказвайце, што вы не згодны. Мы тут для таго сёння, каб абараніць подпісы нашых грамадзян. Гэта саромная сітуацыя, калі людзі выходзяць абараніць людзей, якія абараняюць сваё права голасу, якія прыйшлі абіраць. І моладзь. Я бачыла сёння Яна Грыба, мая павага і шана да гэтага чалавека. Мы розныя, мы размаўляем на розных мовах, у нас рознага колеру вочы, але ідэя і мэта у нас адзіная. У нас ёсць Беларусь, і мы павінны зрабіць усё магчымае, каб ад сябе не на канапе, а тут з намі побач абараніць нашу Канстытуцыю. Ніхто не мае права катаваць нашых палітвязняў. Ніхто не мае права затрымаць людзей на вуліцы проста так. 20-21 век, цэнтр Еўропы, ганьба катаванням, ганьба злачыннай уладзе, якая дазваляе сабе сілавыя метады. Нельга, мы будзем абараняць. І я, і ўсе, хто побач са мной, і ўсе тыя, хто да нас далучацца. Смейцеся над імі, саромце іх. Няхай вось гэтым камерным, якія тут стаяць і нас здымаюць, будуць сорамна, таму што потым вы ў зале суду не ведаеце, з якіх камер вы нас здымаеце і згубляеце флэшкі. Ганьба вам! Жыве Беларусь! Жыве!